Марина Ярахович. Шлях войны. Война 41-го года. Яна нечакана прийшла. Кипела ў сэрцах нязгода. Стагнала ад болю зямля. Па вёсках фашысты блукалі. Стралялі ў мясцовых людзей. У хатах вар'яты шукалі маленьких, невинных детей. Война года 42-го. Загинуло сотни солдат. Усіх б'ють, старого, малого. Такі ён, Адольфаў загад. Безлітасны год 43. Полесье гарэла ў агні. Фашисты імкнуліся стерці живое усё з твару зямлі. А ў 44-м збаўленне для роднай старонкі маёй. І вера, надзея, імкненне да міру над нашай зямлёй. Нарэшце настаў 45-й, і полымя вечна гарыць. У варце заўсёды салдаты, каб мы маглі жыць і тварыць.